Пахвалёны Иисус Христос. Сёння в некой ступени другая частка истории, которую мы апошнім разом разважали, была тема про воскрешение дочки Яира. И сёння фрагмент, который в некой ступени разрывает ту историю, бо он там Христос ідзе, каб дапамагчы этому человеку, и по дороге здараецца з ім чарговая история, жанчына, которая цудоўным чынам ацаляецца праз сваю веру, праз силу Божую. И вот сёння гэтую уставочку, калі можно так сказать, мы с вами бяром. Это Евангелие от Матвея, 9 раздел, верши 20-22, и пасля будзе яшчэ чарговы урывак. Тады Езус, нават 19 верш. Тады Езус падняўся і разам са сваімі вучнямі пайшоў за ім. І вось і жанчына, якая 12 гадоў цярпела на крывацёк, падышла ззаду і дакранулася да краю ягонага плашча, бо казала сабе: калі толькі дакрануся да ягонага плашча, выздаравею. А Езус павярнуўся і, убачыўшы яе, сказаў: будь адважнай, дачка, вера твоя ўратавала цябе. З таго часу жанчына выздаравела. Вось такі урывак простенькі, але на самой справе вельмі глыбокі, спрабуем з вами акунуцца. Ян Златавусны, каментуючы гэты тэкст, разбіраючы яго, кажа: паглядзіце на мужнасць гэтай жанчыны, мужнасць яе веры. Яна не разважае, што я дакрануся да Хрыста і можа нешта здарыцца. Спрабую дакрануцца і пагляджу, што з гэтага атрымаецца, а ж нешта там будзе. Яна разважае сама ў сабе: калі толькі дакрануся да ягонага плашча, выздаравею. Ян Златавусны звяртае ўвагу на ёйную упэўненасць. Яна не сумняваецца ў тым, што адбудзецца. Я, шчыра кажучы, калі такія гісторыі чую, я з аднаго боку захапляюся такімі гісторыямі. З іншага боку разумею, што іх нельга даць як прыклад. Таму што гэта гераізм у нейкай ступені. Гэта асаблівае праяўленне духа. А зараз з вами паглядзім, што магчыма, вялікая верагоднасць, што это дзеянне Святога Духа ў гэтай жанчыне. Гэта такое натхненне, которое Господь дае, як варыянт. І цікава, што у іншым эпізодзе Евангелія, который больш падрабязна будзе апісваць гэтую гісторыю, то напісана, што Христос задае пытанне: хто дакрануўся да мяне? І вучні здзіўляюцца: Господи, усе вакол цябе таўкуцца, усе дакранаюцца. Што за сэнс такога пытання? А Христос адчуў гэты момант, духоўна адчуў, таму што ўсе таўкуцца і дакранаюцца, а яна не проста так дакранулася. Яна дакранулася з верай. Гэта быў зусім іншы дотык. І на гэты момант можна звярнуць увагу. Ян Златавусны каментуе, што адкуль яна ўзяла такую мужнасць, гэтая жанчына, адкуль у ёй раптам нарадзілася такая дзіўная ідэя. Ён кажа, што ёйная вера была падбудаваная сведчаннем іншых. Таму што яна чула, мы да гэтага ўжо разбіралі гэтыя гісторыі, і аздараўленне цешчы Петра, і вызваленне са злых духаў, аздараўленне паралізаванага, і пасля гісторыя з мытнікам Матвеем. І ў выніку за Христом ідуць людзі абяздоленыя. Ідуць мытнікі, грэшнікі, слабыя. І гэтая жанчына, напэўна, была з гэтай катэгорыі, таму што Пісанне кажа, што яна 12 гадоў цярпела на крывацёк. Паводле права Маісея яна была нячыстая. Гэта была рытуальная нячыстасць. Яна не павінна была да некага дакранацца ўвогуле са сваёй нячыстасцю. І яна, магчыма,
адчуваючы сябе такім у нейкай ступені ізгоем, альбо другасортным чалавекам, а можа нават і таго яшчэ ніжэй плінтуса, але яна бачыць, як людзі, падобныя ёй, мягка кажучы, з праблемамі, хаця б тыя самыя мытнікі і грэшнікі, яны натоўпамі ідуць за Хрыстом. І яна чуе, што дзеецца. Па-першае, ён не адкідвае іх, ён гаворыць з імі, прымае як сваіх, як раўнапраўных. А па-другое, ён ім дапамагае. І вось Ян Златавусны падкрэслівае, што яна натхнёная гэтымі прыкладамі, яна асмельваецца на такі крок. Вельмі цікавая думка. Паглядзіце, што наша вера пабуджаецца прыкладамі іншых людзей. Мы натхняемся, калі чуем, як Гасподзь дзейнічае. Я асабіста, я натхняюся, калі чую, як людзі расказваюць, як Бог дзейнічае. Не агульна. Там, знаеце, часам мы так у пабожнасці гаворым, што не пачні, дык адразу, это ласка вялікая Божая, это ўсё Гасподзь зрабіў і так далее. Але там пра факты там нават гаворкі няма. Это такі від пабожнасці, так гаварыць. Это ласка Божая, это ўсё Бог. Такое не натхняе. Натхняе, калі людзі гавораць пра канкрэтныя факты, калі апісваюць усё падрабязна, часам сарамлівыя тэмы, часам вельмі прыватныя, інтымныя тэмы. Такое натхняе. Мяне заўсёды гэта кранае. І не выпадкова, што сведчанні, яны нараджаюць веру. І Хрыстос пабуджае часта і сваіх вучняў, каб яны перш за ўсё сталіся сведкамі Хрыста Васкрослага. Каб яны распавядалі пра тое, што яны чулі і бачылі. Не тэорыі, каб расказвалі, каб былі сведкамі. І вось, магчыма, гэтыя сведчанні, яны пабуджаюць сэрца этой жанчыны, і ў ёй нараджаецца яшчэ нешта больш. Вот цікава, да? Ты бачыш, як Бог дзейнічае у жыцці іншага чалавека, табе гэта адгукаецца, і ты свой шлях робіш, ты не паўтараеш шлях іншага чалавека. Але гісторыя іншага чалавека, яна ўсё адно як правакуе цябе да жыцця. І магчыма, гэтым пабуджаная, яна праяўляе такі вось гераізм веры. Цікава, што ў Яна Златавуснага, я не ведаю, ці менавіта да гэтага тэкста, ці раней, бо я чытаў свой час, ужо гадоў 20 назад, цэлую кнігу, каментар аднаго багаслова, вось да гэтых поглядаў Яна Златавуснага. І ён гаворыць, што ёсць вера тэалагальная, так яе называе, і ёсць вера харызматычная. Вера тэалагальная – гэта дар веры, это не просто так заслужана, але это такі дар веры, который имеюць, у прынцыпе, усе хрысціяне. Калі нам адкрылася праўда пра тое, што Бог створца, што мы не выпадковыя ў гэтым свеце і так далей, і мы пачынаем Бога шукаць і прыходзім да Яго. Вось это вера тэалагальная. Яна, не сказаў бы, што яна простая. Это сапраўды падарунак Божы, калі табе адкрытыя вочы на тое, што ёсць створца. Это падарунак Божы. Я не памяншаю вось гэтую веру, хаця мне недзе хочацца сказаць, што эта вера у нейкай ступені простая, таму што яна характэрная для многіх веруючых. А ёсць яшчэ вера, кажа Ян Златавусны, называе яе харызматычнай. Цяпер прызадумаўся, тады ён называеце, то ўжо такія каментатары, крытыкі называюць, так? Вось, але магчыма, што і ён так называе. Вера харызматычная – гэта значыць праяўленне дзеяння Святога Духа у дадзеную хвіліну. Як праяўляецца вось такі вось дар веры харызматычнай? Гэта, хаця б гісторыя, калі аздараўляецца калека, як пішуць дзеі апостальскія, праз паслугу Петра і Яна. Паслухаем гэтую гісторыю, такі яркі прыклад. Дзеі апосталаў, 3 раздзел, 4-8 верш. Пётр прыгледзеўся з Янам да яго і сказаў: «Паглядзі на нас». Той паглядзеў на іх, спадзяючыся што-небудзь атрымаць. Але Пётр сказаў: «Срэбра і золата не маю, але што маю, тое даю табе.
у імя Езуса Хрыста з Назарэта устань і хадзі. І ўзяўшы яго за правую руку, падняў яго. Адразу ўмацаваліся яго ногі і ступні, ён ускочыў, стаў на ногі і пачаў хадзіць. Увайшоў з імі ў святыню, ходзячы, падскокваючы і славячы Бога. Вось уявіце сабе карціну. Пётр з Янам ідуць у святыню маліцца. Як заўсёды каля святыні, ці там у Іерусаліме, поўна людзей бяздоленых, хворых, которые просяць міластыні. І вось адзін з іх вот такі вот ляжыць там і просіць міластыні. І раптам Пётр з Янам спыняюцца менавіта каля яго, не каля іншых. Не таму, што ён ім больш спадабаўся, не таму, што ім так захацелася, а таму, што вялікая верагоднасць, і ў такім ключы думае Ян Златавусны, што Дух Святы натхніў іх, што ён у гэтую хвіліну хоча аздаравіць гэтага чалавека. І Ян Златавусны называе, што гэта ёсць вера харызматычная. Яна ў дадзеную хвіліну праяўляецца. А не глобальна, што ты стаўся такім аздаравіцелем, который каго хочаш, таго аздараўляеш. У такой мовай кругоў, скажем так, харызматычных, ці там пятидесятніцкіх, то часто ўжываецца тэрмін слова рэма. Рэма, грэцкае слово, это значыць, што Бог гаворыць зараз у дадзеную хвіліну. Вот у гэтую хвіліну ён хоча аздаравіць гэтага чалавека. І цікава, рускі пераклад так прыгожа гэтую гісторыю апісвае і ўжывае па-беларуску гучыць, што Пётр прыгледзеўся з Янам да гэтага чалавека. А рускі пераклад кажа: Пётр з Іоаннам, смотревшись в него. То есть яны ўглядаюцца ў яго. Ўсё адно як яны, магчыма, самі нават не ведаюць, што з імі дзеецца, бо ў іх такіх гісторыяў не было. У іх яшчэ такога вопыту няма. Яны ўглядаюцца ў гэтага чалавека, магчыма, задаючы сабе пытанне: Боже, які кашмар, што мне зараз яму трэба сказаць такія словы: устань і хадзі. А раптам я сабе нешта надумаў. І тут праяўляецца гэтая вера. Такая вера як дар, што Бог гэтага чалавека хоча аздаравіць. Калі я чытаў кнігу на гэтую тэму «Вера харызматычная» і «Вера тэалагальная», то гэты тэолаг, который сам маліўся за хворых, распавядаў, як аднойчы ў Францыі была малітва за хворых у Арс, дзе служыў і жыў святы Ян Марыя Віяней. Было некалькі тысяч хворых, здаецца, он там піша, каля 4000 хворых. Яны ідуць такой камандай, моляцца за хворых, складаючы рукі, і ён у пэўным моменце спыніўся. Таму што ён Духам Святым адчуў, Дух Святы яму паказаў, што там недзе ў натоўпе ёсць чалавек, которага Гасподзь хоча аздаравіць. І ён, уявіце сабе гэтую карціну, ты спыняешся, далей не ідзеш маліцца, хаця ўсе чакаюць. І ты молішся, чакаючы, што зараз нешта адбудзецца. І хіба што ён маліўся блізка паўгадзіны. І гэты чалавек, калі не памыляюся, на інваліднай калясцы ён устаў. Я памятаю, калі я чытаў, я ў такім шоку быў. Я адразу сам сабе сказаў, што я не хачу ў такую гісторыю трапіць. Мяне скруціць страх ад такой гісторыі, што ты стаіш, як невядома хто, як некая боўдзіла, стаіш і молішся, і нікому нічого патлумачыць не можаш, чаму ты застапарыўся, чаму далей не ідзеш, а ты молішся ў веры, што там будзе аздараўленне. І Ян Златавусны каментуе, што гэта харызмат веры. Што гэта харызмат менавіта. Не агульны дар веры, который дадзены усім веруючым. Тэма даволі важная, даволі цікавая. Я на ёй хачу затрымацца, таму што калі мы гэтых адрозненняў не бачым, я бачу, як людзі такія памылкі духоўныя робяць. Калі я служыў у калоніі на зоне, сустрэўся з пратэстантамі, з божымі людзьмі, я памятаю, як мне некаторыя зэкі троху так са смехам, троху з боллю распавядалі, што калі навярнуліся, асабліва з такіх асяроддзя поўнаевангельскіх, пятидесятнікаў,
дзе падкрэсліваецца роля Святога Духа, дзе гаворыцца пра цуды. І кажа, і вот памятаю, людзі распавядалі, сэрца гарыць, ну, што мы ідём, мы евангелізаваць будзем, тут на калоніі, ў шпіталь пойдзем, там людзі паміраюць, мы зараз ім аб'явім сілу Божую. Людзі рэальна ў гэта верылі. Памятаю, чалавек распавядае, кажа, мы ідём на бальніцу, молімся на асобым рэжыме. Мы молімся там за хворых, да, і чалавек ляжыць там на ладан дышыць, як гаворыцца. І я кажу яму, у імя Езуса Хрыста, вер, ты устанешь, Бог тебя аздараўляе, прыми верай, што Бог тебя аздараўляе. А ён узяў на другі дзень памёр. І ён кажа, я тады адразу, ну, это таксама такі ёсць свой максімалізм такі пратэстанцкі. І ён кажа, я адразу, ой, значыць, я веры не меў, чаму так сталася? Паспрабуем яшчэ раз. І зноў там за некага моляцца, да, зноў у імя Езуса Хрыста. Там Бог тебя аздараўляе, толькі вер толькі. Чалавек кажа, да, веру, Бог мяне аздаравіць. Раз, памёр чарговы раз. Чарговы чалавек. І гэты мой зэк знаёмы, ён кажа, што я больш сказаў, не, досыць, я не пайду так маліцца. А праблема ў чым? А праблема ў тым, што вот такія вот рэчы можна рабіць толькі тады, калі маеш выразнае натхненне Святога Духа. Калі праяўляецца вот этот дар веры харызматычнай. У дадзеную хвіліну, не проста, што вот я захацеў пайсці, памаліцца за хворых там на калоніі, і вот каму мне захочацца, таму я скажу у імя Езуса Хрыста ўстань. Не, так это не працуе. Гэта павінна быць выразнае натхненне Святога Духа. І, ну вот так вот. Вот так вот гэта адбываецца, і такія тэмы гэта важныя. І нельга быць проста такім вось наіўным, да, фундаменталістам, што вот так вот, ну, просто можна рабіць тогда, вот, таму што мне толькі так захацелася. Нельга быць такім наіўным. Я такія рэчы, вот праяўленне такога фундаменталізма, таксама чуў, калі вучыўся ў семінарыі, быў у нас один клерык, мар'янін, который быў з Бразіліі. Ну, мне, конечно, было вельмі цікава. Прызнаюся, я нават некалі ў семінарыйныя гады марыў, можа, некалі там у Бразілію паехаць, там трошку нават такія думкі былі, можа, там служыць, так мімалётам такія думкі прыхадзілі. Чамусьці ў мяне вялікія сімпатыі былі заўсёды да Лацінскай Амерыкі. І я, конечно, любіў з ім пагаварыць, это іншы свет, вот як яны жывуць і так далей. Ну і там шмат такіх плыняў харызматычных, і пратэстанты, і католікі таксама. І ён распавядаў, ён акуляры насіў. Ён распавядаў, як аднойчы ўдзельнічаў у малітве аздараўлення на стадыёне, дзесяткі тысяч людзей, зазвычай такое міжканфесійныя сустрэчы, там усе тады прыходзяць. Ён распавядае, што вот вядуць малітву аздараўлення, і нехта ў мікрафон кажа, у імя Езуса Хрыста возьміце вашы акуляры, хто іх мае, кіньце аб зямлю, яны вам не патрэбныя, бо Бог вас аздараўляе. І гэты мой бразілеец смяецца, кажа, ну і што, людзі взялі акуляры, сталі кідаць, разбіваць іх у веры, што яны ўжо не патрэбныя. Я кажу, і што далей было? А ён кажа, ну што далей было? Пашлі купляць новыя. Таму што такое можна сказаць, калі праяўляецца дар веры. Магчыма, гэта адзіночнаму чалавеку. Магчыма, некалі такая гісторыя здарылася. Можа, яна паўтарыцца. Але гэта не масовачка. Гэта нельга так агульна сказаць. Альбо падобна часам таксама я чуў такія гісторыі, што там ты хворы, там хваруеш, што там спід, туберкулёз, там цяжкія смяротныя хваробы, не прымай лекаў. Бог тебе аздаравіць. Таксама фундаменталізм. Хворы фундаменталізм. Таму што як выключэнне такія гісторыі ёсць. Што сапраўды Бог натхняў чалавека, што лекі не трэба прымаць. Проста верыць, што Бог аздараўляе. Я ведаў такія гісторыі, і сапраўды такія гісторыі здараліся. Але нельга з гэтага вывесці правіла агульнае, што зараз мы ўсім хворым будзем казаць, кідайце лекі, трэба верыць, што Бог аздараўляе. Не, это лухта. Христос ніколі не сказаў ні аднаму хвораму, вер, што ты здаровы. Яны да яго прыхадзілі, прасілі аб аздараўленні, і ён іх аздараўляў. Нікому так не казаў, што вот там толькі вер, што ты здаровы. Ну, гэта такія, да,
Просто я з гэтым сустракаўся, там у гэтым дзялюся. Дык вось і жанчына, магчыма, это як версія, таксама, з аднаго боку, яна пабуджаная сведчаннем іншых, натхнёная сведчаннямі іншых, а з іншага боку, магчыма, яна атрымала вось такі вось дар веры. Што это не была проста ёйная фантазія, гэта як версія. Яна вот такое натхненне, я думаю, што можа нават і бітва ўнутраная была ў ёй, таму што она са страхам гэта рабіла. Евангеліст Марк кажа, што яна была раскрытая, Христос паказаў, што вот яна вот тут вот ёсць, да. Яна здзіўленая была, яна спужалася. Магчыма, яна такое вось натхненне атрымала, такі дар веры. І зараз глянем з вамі, як апісвае евангеліст Марк гэтую гісторыю, больш падрабязна. Это 5 раздзел, 25 верш і 34. Жанчына, якая хварэла на крывацёк 12 гадоў і шмат выцерпела ад многіх лекараў, патраціла на іх усю маёмасць сваю, аднак нішто не дапамагло ёй. І ёй станавілася нават горш. Пачуўшы пра Езуса, падышла ў натоўпе ззаду і дакранулася да ягонага плашча, бо казала сама сабе: «Калі дакрануся хаця б да плашча ягонага, выздаравею». І ў тую ж хвіліну спыніўся ў яе крывацёк, і яна адчула ў целе, што вызвалілася ад хваробы. Езус, адразу адчуўшы, што моц выйшла з яго, звярнуўся да народу і сказаў: «Хто дакрануўся да майго плашча?» А вучні ягоныя сказалі яму: «Ты бачыш, што народ ціснецца да цябе і пытаешся, хто дакрануўся да мяне?» Але ён аглядаўся, каб убачыць тую, якая гэта зрабіла. А жанчына спалохалася і задрыжэла, бо ведала, што з ёй сталася. Яна падышла, упала перад ім і сказала яму ўсю праўду. Ён жа сказаў ёй: «Дачка, вера твая ўратавала цябе, ідзі ў супакоі і будзь вольная ад сваёй хваробы». Што нам дадае евангеліст Марк? Па-першае, гэтая жанчына намучылася ад дактароў. Я некалі, разважаючы гэты тэкст, я чамусьці сам здзівіўся гэтым думкам, але я зразумеў, што магчыма, это не выпадкова, што яна намучылася. Не таму, што такія дактары бесталковыя. Скарэй за ўсё, яны рабілі тое, што маглі, а яна рабіла тое, што магла яна. Яна аддала вялікія грошы, на ўсю сваю маёмасць аддала, каб аздаравіцца. І чамусьці я некалі ўбачыў у гэтым сэнс. Некаторыя бунтуюцца ў гэтым выпадку і кажуць: «Калі Бог мог так лёгка аздаравіць, чаму дазволіў, што яна так мучаецца, чаму адразу не прыйшоў» і так далей. І я зрабіў выснову, што нам хочацца халявы заўсёды. Нам хочацца жыць у казке рыбака і залатой рыбкі. Увесь час хочацца. А жыццё духоўнае – гэта высілак. Гэта кошты, гэта цана, гэта ахвяра, гэта барацьба. І жанчына, яна зрабіла ўсё, што магла зрабіць. І, магчыма, это ўсё было правільна. Яна нічога лішняга не зрабіла. Аддаючы ўсю сваю маёмасць, магчыма, таксама яна не зрабіла нічога лішняга. І калі яна зразумела, што ні грошаю не памогуць ні дактары, калі яна дайшла ў нейкай ступені да ручкі, але гэта быў ёйны высілак, гэта была ёйная цана. І Бог гэта бачыць, і гэта залічваецца. Перад Богам вось гэты высілак ён важны. Падобна, іншая тэма, канешне, але падобная логіка. Калі апосталы усю ноч лавілі рыбу і нічога не злавілі, над раніцай Христос стаіць на беразе і кажа: «Закіньце зноў сеткі». І цудоўная лоўля рыбы. Я, як некалі рыбак, который ўсё-таки хадзіў там у школьныя годы на рыбу, вот добра падумаўшы, дык это, Господи, а ты раней не мог так сказаць? Навошта мучыцца трэба было ўсю ноч? А якраз такі ў гэтым, магчыма, сэнс і быў. Трэба было пазнаць сваю немач, трэба было намучыцца, трэба было свой высілак, свой працэнт даць. Нешта ў гэтым, магчыма, ёсць. Думаю, што нешта ў гэтым ёсць. Таму што, да, Богу не патрэбная халява, і жыццё духоўнае – гэта не халява. Жыццё духоўнае – гэта барацьба,
гэта калатня, гэта высілак. Што можаш, то і робіш, шукаеш, а не прыходзіш на гатовае. Дык з пісаннем так работае. Я это сотні і тысячы разоў паўтараю, буду паўтараць. Калі я ці хто-небудзь усё разжуе людзям, і людзі самі не адкрыюць пісанне, каб яго даследаваць, то грош цана ўсім нашым катэхезам і зрэшта таму, што я тут зараз раблю. Калі людзі толькі на гатовыя прыйсці, то я свой высілак раблю. Я ахвярую свой час, я капаюся, я малюся, я сёння цэлы дзень аддаў на гэта. Это мой высілак. Да. Калі некаму это ўпрашчае жыццё, ён хоча на гатовае, тады няма дынамікі жыцця духоўнага. Вот такі нюанс падае нам Марк. Варта на яго звяртаць увагу. Другі момант, што яна дакранулася, і Христос адчуў, што сіла ад яго адышла, ён павярнуўся і задае пытанне, хто мяне дакрануўся. Я думаю, это правакацыя Божая, таму што Христос дакладна ведаў, хто яго дакрануўся. А яму хацелася у нейкай ступені звярнуць увагу на гэтую жанчыну, як бы вызваць яе з натоўпу, каб яна дала пра сябе знаць. Каб яна не была ананімовай, каб яна праявілася. Так я каментую, што такая цікавая Божая правакацыя. Зрэшты, рэакцыя апосталаў, думаю, не выпадковая. Яны таксама будуць сведкамі гэтага цуду, яны павінны ўсведаміць, што это быў асаблівы дотык, бо ўсе таўкліся, усе дакраналіся да яго. Апосталы павінны ацаніць эту сітуацыю. Жанчына спалохалася, кажа Марк, задрыжэла, бо ведала, што з ёй сталася. Цікава, што Марк яшчэ кажа, што яна тут жа адчула, што хвароба яе пакідае. Бог ёй дае знак. Хваробы так не адыходзяць. Хваробы паціхоньку адыходзяць, нават самыя простыя. Яна тут жа адчула, чалавек мучаецца 12 гадоў. Яна тут жа адчула, што адбываецца цуд. Такія нюансы падае нам Марк. І думаю, што Марк падкрэслівае ўсё-такі, што гэта быў дотык веры. Падкрэслівае. Цікава, паглядзіце, што мы не так даўно дакраналіся з вамі мінулы раз на катэхезе этой праблематыкі дотыку. Калі Яір просіць Хрыста «складзі руку, і яна будзе аздароўленая». І тут таксама гучыць тэма дотыку. І мінулы раз я казаў, што скарэй у гэтым жэсце, просьбе Яіра, кіраўніка сінагогі, я скарэй бачу нейкі характар паганства. Менавіта таму, што Хрыстос якраз такі так не зрабіў, ён не дакрануўся. Ён не пайшоў на паваду гэтай просьбы. Ён аздаравіў па-іншаму дачку, ён узяў яе за руку. Не ўскладаючы на яе руку, узяў яе. А тут іншы дотык. Яна дакранулася з верай. Як па мне, гэта дзве розныя гісторыі. Это два розных дотыкі. Это мой такі каментар. І хачу звярнуць увагу яшчэ на іншы тэкст. Іншае аздараўленне, але, як па мне, звязанае ў нейкай ступені з гэтым аздараўленнем жанчыны. Я, у всякім разе, бачу такую сувязь. Евангелие ад Матфея, 27 верш, 31. Калі Езус адыходзіў адтуль, это ўжо з дому Яіра, дзе адбыўся цуд аздараўлення альбо ўваскрасення, калі Езус адыходзіў адтуль, ішлі за ім двое сляпых, якія крычалі: «Змілуйся над намі, сыне Давіда». Калі ж ён прыйшоў у дом, сляпыя падышлі да яго, а Езус сказаў ім: «Ці верыце, што я магу зрабіць гэта?» Яны адказалі яму: «Так, пане». Тады ён дакрануўся да іхніх вачэй і сказаў: «Няхай станецца вам паводле веры вашай». І адкрыліся іхнія вочы, але Езус строга наказаў ім: «Глядзіце, каб ніхто не даведаўся». Аднак яны, калі выйшлі, абвясцілі пра гэта па ўсёй той зямлі. Чаму гэтая гісторыя
не сказаць, што падобныя, это не працяг, не, можа не так я сказаў, але я хачу іх разам разбіраць, таму што тут таксама гучыць матыў веры. І таксама адбываецца цудоўнае здараўленне, але ўбачце, што вера тут іншая. Калі жанчына там была ўпэўненая, што яна выздаравіць, то тут Христос у гэтым выпадку задае пытанне, ці верыце, што я магу гэта зрабіць. Не ідзе гаворка, што вы ацаліцеся зараз. Ці верыце, што Бог мае такую сілу? Можа ацаліць, а можа не будзе аздараўляць. І яны кажуць, да, верым, пане, верым, што ты можаш так зрабіць. Бачым, ранг веры іншы. Сказаў бы, што вот тут ёсць вера тэалагальная. Тут вера характэрная, у прынцыпе, для ўсіх хрысціянаў. Мы верым, што Бог здольны чыніць цуды. Ці ўчыніць у дадзеную хвіліну, для гэтага трэба вера харызматычная. І добрая навіна ў тым, это вельмі добрая навіна ў тым, што Хрысту хапае веры нават тэалагальнай. Яны вызналі, што яны вераць, што ён можа зрабіць цуд, і Христос сказаў, добра. Па веры вашай няхай вам станецца. І ён іх аздараўляе. Для мяне это сапраўды добрая навіна. Але бяда ў іншым. Христос, падкрэслівае евангеліст Матвей, строга забараніў ім. Глядзіце, каб ніхто не даведаўся. Аднак яны, калі выйшлі, абвясцілі пра гэта па ўсёй той зямлі. Яны яго не пачулі. І это не толькі яны, такіх гісторыяў троху ёсць у Евангелі. Христос неаднойчы забараняе ім расказваць пра цуд. Яны не чуюць. І гэта проста трагедыя. Трагедыя, сказаў бы так, адбываецца ў дадзеным выпадку, вось аздараўленне гэтых двух сляпых, адбываецца фізічнае аздараўленне, але не духоўнае. Духоўна яны застаюцца надалей сляпымі, нягледзячы на тое, што праяўляецца такі вось дар веры, тэалагальны альбо агульны просты. Слухайце, выснова вельмі важная з гэтага тэксту. Калі дзеецца ў нашым жыцці цуды, і Бог сапраўды робіць цуды, гэта не значыць яшчэ, што мы не сляпыя. Калі людзі ўсур'ёз не ўспрымаюць тое, што гаворыць Гасподзь, я, канешне, зараз бяру прасцей у кантэксце Слова Божага. Калі людзі ўсур'ёз гэтага не ўспрымаюць, ім гэта не трэба, якія б цуды не дзеяліся у іхным жыцці, як бы яны не былі ўдзячныя Богу, ёсць такая верагоднасць, што людзі застаюцца ўсё адно сляпымі, духоўна сляпымі. Вядомы тэкст з Евангелія ад Матвея, не так даўно яго ўзгадвалі, 7 раздзел, 22 верш. Многія скажуць мне ў той дзень, так кажа Гасподзь, Пане, Пане, ці не ад Твайго імя мы прарочылі, і ці не Тваім імем выганялі злых духаў, і ці не Тваім імем многія цуды чынілі. А Гасподзь ім скажа пасля, да ідзіце, я не ведаю, хто вы, мы з вамі незнаёмыя. Цуды, конечно, это прысутнасць Божая, это праяўленне сілы Божай, але гэта яшчэ не значыць, што людзі прымаюць Хрыста як свайго настаўніка і Господа, і збаўцу. Трэба гэтыя рэчы яшчэ адрозніваць. Цікава, што ў Евангеліі ад Яна ёсць два прыклады аздараўлення сляпога чалавека. Некаторы кажуць, што это тая самая гісторыя, скарэй за ўсё розная ўсё-такі. Першая гісторыя – это 5 раздзел, там один урывак такі толькі бяру, 5 раздзел, 14-15 верш. Христос аздараўляе сляпога. Пасля таго знайшоў яго Езус, гэтага аздараўленага чалавека, у святыні і сказаў яму: «Вось ты выздаравеў, не грашы больш, каб не здарылася з табою чаго горшага.
Чалавек гэты пайшоў і абвясціў юдэям, што гэта Езус яго аздаравіў. Бог робіць такі цуд у жыцці гэтага чалавека, ён астаецца сляпым унутрана. Ён здаў Хрыста ягоным ворагам. І ёсць другое аздараўленне, это 9 раздзел, ён амаль што ўвесь прысвечаны вось гэтаму аздараўленню сляпога. І там фінал цікавейшы. 35 верш, 39. Езус пачуў, што выгналі яго прэч, і, знайшоўшы яго, сказаў: «Ці верыш у Сына чалавечага?» Той адказаў: «А хто ён, пане, каб я паверыў у яго?» Езус сказаў яму: «Ты ўжо бачыў яго, гэта той, хто гаворыць з табою». Ён жа сказаў: «Веру, пане», і аддаў яму пашану. Тады сказаў Езус: «На суд прыйшоў я у гэты свет, каб не ведушчыя бачылі, а ведушчыя сталі сляпымі». Калі Христос аздаравіў гэтага чалавека сляпога, падняўся вялікі ажыятаж, усе ў шоку былі. І гэтага чалавека пацягнулі на суды ў сінагогу, кіраўнікі ізраільскага народа, рэлігійныя кіраўнікі яго сталі дапытваць. Яго сталі абвінавачваць у нейкіх рэчах, і ён годна сябе паводзіў. У нейкай ступені ён не здрадзіў Хрысту. Ён нават адразу панёс пераслед за гэта. І таму мы чуем вось фінал гэтай гісторыі, калі Езус пачуў, што яго выгналі прэч, яго выперлі з сінагогі. Вобраз цікавы. Выперлі з сінагогі. Людзі веруючыя пагналі яго, таго, который застаўся верны Хрысту. Вельмі цікавы вобраз. Яго выперлі з сінагогі, Христос знайшоў яго. І пасля выснова якая? Я прыйшоў у гэты свет, каб не ведушчыя бачылі, а ведушчыя сталі сляпымі. Христос гаворыць пра ўнутранае бачанне і слепату ўнутраную. Значыцца, гэты чалавек з 9 раздзела, ён быў ацаліўся сілай Божай, быў аздароўлены і знешне, і ўнутрана. Ну і вось такія нашыя тэмы. Карацей, вяртаючыся да Мацвея, вось гэтыя двое сляпых, яны ўнутрана не ацаліліся. І гэта катастрофа. Цуды ўсяго далёка не вырашаюць. Чаму Христос забараняў ім распавядаць? Ён не адзін раз забараняе, это часта мы чуем у Евангеліі. Па-першае, таму што цуды ўзбудзяць ажыятаж, і такім чынам Христос прыспешыў бы свой арышт і смерць. Зрэшты, той самы 9 раздзел, тут яшчэ невялічкі цуд будзе. Далей мы чытаем 32 верш і 34. Калі ж тыя выходзілі, прывялі да Езуса нямога чалавека, апанаванага злым духам. І калі злы дух быў выгнаны, нямы пачаў гаварыць, а людзі казалі са здзіўленнем: «Ніколі не бачылі такога ў Ізраілі». А фарысеі казалі: «Князем злых духаў ён выганяе злых духаў». Бачым, якая рэакцыя на цуды была фарысеяў. Зайздрасць узнікала, ажыятаж нейкі, яны не разумелі гэтага, яны сляпыя, яны ў шоку, яны бачаць праяўленне сілы Божай, але яны не згодныя, што это Бог. Яны бунтуюцца. І вот эта вот рэакцыя, Христос, магчыма, хацеў гэтых рэакцый пазбегнуць, бо яны будуць прыспешваць ягоны арышт. Это адна прычына. Другая прычына, што ў цудах ёсць свая небяспека. Мы ўжо, ў прынцыпе, пра гэта і сказалі сёння. Чаму небяспека? Таму што цуды, нічога дрэннага ў іх няма. Бог робіць цуды, Бог робіць усё добрым. Але цуды змяшчаюць акцэнты, калі можна так сказаць. Яны робяць так, што людзі засяроджваюцца не на тым, што галоўнае, не на тым, што фундаментальнае. Цікава, напрыклад, у Евангеліі ад Яна, 6 раздзел, 26-27 верш, это тэма размнажэння хлеба. І пасля Христос каментуе вось гэты цуд, который шакаваў многіх, размнажэння хлеба. Христос яго каментуе. Езус сказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, шукаеце мяне не таму, што бачылі знакі,
а таму, што з'елі хлеб і насыціліся. Дбайце не пра ежу, якая гіне, але пра ежу, што застаецца на жыццё вечнае, якую дасць вам Сын Чалавечы, бо яго пазначыў Бог Айцец. Значыцца, цуд ёсць скрытым знакам, который трэба яшчэ распазнаць, то есть убачыць нешта глыбейшае, нешта большае. Езус размножыў хлеб, людзям павінны былі вочы адкрыцца, а яны задаволеныя былі проста, што это хлеб, што яны маглі нажрацца. І цікава, што такая рэакцыя, ось няхворая, нездаровая, яна пры цудах часта адбывалася. Христос аздараўляе, гэта прыклад, который для мяне просто паказальны, аздараўляе 10 пракажоных. Это вот просто уявіце сабе, што, я не ведаю, твоё жыццё, яно просто нічога не вартае. Ты не лічышся ў грамадстве, ты паміраеш, у цябе няма ніякіх шансаў, табе Бог дае ў гэтым жыцці шанец пачаць жыццё заново. Вярнуцца ў грамадства, быць здаровым, жыць, працаваць. Вот просто шанец з нуля ўсё пачаць, усё можа скласціся класна. І Христос аздараўляе такіх 10 пракажоных, і толькі адзін з іх вярнуўся яму падзякаваць і пакланіўся. І пан Езус здзіўляецца, а дзе астатнія? Цуд не шмат рашыў. Таму што ён не дрэнны цуд. Христос, каб это было нешта дрэннае, ён не рабіў бы цудаў. Але людзі, у іх змяшчаюцца акцэнты, по-другому это не магу назваць. Яны канцэнтруюцца на нечым іншым. Я асабіста на сённяшні дзень па-іншаму стаў глядзець на тэму і цудаў, і малітвы аздараўлення, і таксама малітвы вызвалення. На пачатку, калі я пазнаваў дзеянне Святога Духа, я за цудамі, то есть я толькі чуў нейкую бяду, мне адразу хацелася за чалавека маліцца, каб Бог явіў цуды, я расказваў людзям пра цуды, таму што я іх бачыў, я ведаю, што Бог моцны і так далей. Але ведаеце, з гадамі, маё жыццё духоўнае мяняецца, спадзяюся, нейкі рост, спадзяюся. Але з гадамі я стаў бачыць нешта іншае. Я стаў бачыць, як хвора людзі падыходзяць да такіх тэмаў, як малітва аздараўлення. І это не пытанне нават да тых, хто моліцца аб аздараўленні. У Беларусь прыязджаў Манджакал, свой час Руфус Перейра, такія вядомыя харызматычныя лідары ў касцёле. Прыязджаў Бушабора Джон, да. Мяне няма прэтэнзій ні да кога з іх, але я бачу, як людзі рэагуюць. Асабліва ў нас, як яны ехалі ўсё адно як на цэліцеля, многія, як ажыятаж хадзіў. Я памятаю, на мяне некаторыя так рэагавалі, такія, ісцэліце меня, і ты просто глядзіш, такі, думаеш, Божа, пра што ўвогуле размова ідзе? Людзям Христосу паміне не патрэбна, яны проста хочуць гэтага хлеба, як Христос кажа. Вы елі хлеб, вам толькі гэта трэба было. Пра Бога тут гаворкі няма. І это праблемка. Праблемка чаму? Па-першае, мне самому непрыемна, я не хачу ў такіх рэчах удзельнічаць. Нават калі праблемы людзей рашаюцца, нават вызваленне ад злога духа, але калі людзі, ты бачыш, што яны нават не глядзяць на Хрыста, ён ім не патрэбны. Там, дзе дзейнічае злы дух, там ёсць свая прычына, там ёсць свае грахі, як правіла. Людзі на гэта не хочуць глядзець, ім трэба проста вызваленне. Я зразумеў, што я не хачу ў гэтых тэмах удзельнічаць. Там, дзе не глядзяць на Хрыста, это не мая задача. Рашаць усе праблемы людзей у гэтым свеце, это не мая задача. Вось, гэта я б сапраўды перагледзеў падыход да гэтага. Да малітваў аздараўлення, да малітваў вызвалення, выгнання злога духа. Вось, гледзячы на эту слепату такую людскую, я перагледзеў падыход да гэтых практык. Я бачу, як змяшчаюцца акцэнты. А яшчэ, што больш мне, недзе, магчыма, спрацавала, ёсць у Евангеліі ад Матвея, пратэстанты часта называюць это великое поручение Христа. Мне падабаецца гэтае, акрэсленне такое. Хаця нам казалі на тэалогіі, это місійны наказ.
Это заканчэнне Евангелия, калі Христос дае апошняе настаўленне сваім вучням, і Ён дае ім вот адно як тэстамент, як запавет, это вам заданне. І гэтае заданне гучыць так. Матвея 28, 19, 20. «Дык ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысціце іх у імя Отца і Сына і Духа Святога, вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам, і вось я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння веку». Якое заданне дае Христос? Ён не дае нават заданне хрысціць. Ён дае заданне навучаць. Прычым паўтараецца гэта 2 разы. Навучайце, беларускі пераклад кажа так, і вучыце. І хрысціце таксама, само сабой. Але першае заданне навучайце. Не трэба глядзець на хрост магічнымі вачыма. Першае заданне навучайце. І многія кажуць, што вось гэтае слово навучайце, калі даслоўна перакладаць, трэба было б сказаць ідзіце і рабіце іх вучнямі. Не проста раскажыце нейкую інфармацыю, а зрабіце так, каб яны сталіся вучнямі Христовымі. Вось якое заданне дае Христос. Евангеліст Марк, вось гэты наказ месійны, альбо вялікае паручэнне Христа, ён яго дапаўняе такім нюансам. Марк 16:20. Яны пайшлі і паўсюль прапаведвалі. Пан садзейнічаў ім і пацвярджаў слова знакамі, што яму спадарожнічалі. Клас. Іхнае заданне прапаведваць. Апостол Павел скажа, Господь не паслаў мяне хрысціць, але прапаведваць Евангелие. Это іхнае асноўнае заданне. І калі яны прапаведваюць, каб это не была толькі тэорыя, Господь спадарожнічае ім. Ён з імі, ён паказвае знакамі, што ён жывы, што ён ёсць, што ён дзейнічае. Яны не ідуць аздараўляць хворых, яны не ідуць выганяць злых духаў, яны ідуць прапаведваць. А гэта папутным ветрам. Вось такія акцэнты трэба расстаўляць. І я ў гэтых практыках малітвы аздараўлення зразумеў, што так акцэнты не расстаўляюцца. Я бачыў шмат людзей, которым Господь явіў сваю міласць. Не заўважыў, каб там нельга багульняць усе гісторыі, нехта сапраўды быў аздароўлены і ўзяўся за Слово Божае і пакарыўся Христу. Але я бачыў шмат гісторый, дзе не, людзі не пакарыліся Христу. Можа, сталіся пабожнымі, можа, сталі практыкаваць нейкія там віды малітваў, але не сталіся ягонымі вучнямі. Не заняліся вот этой тэмай, святым пісаннем. І я тады стаў сур'ёзна задаваць сабе пытанне: Божа, дык а навошта гэтым займацца тады? Аздараўленнем хворых, выганяць злых духаў, навошта гэтым займацца? Калі задача номер 1 усё-таки не выконваецца. А выконваецца другараднае нешта. Важнае, але другараднае. Это уже давно до гэтых перакананняў дайшоў, то есть это не новае, нехта з вас, напэўна, ўжо не адзін раз пра гэта чулі. Гэтая жанчына, наше першае там аздараўленне, которое сёння разважаем, которое крываточыла, пра яе нічога не сказана, што з ёй далей было. У адрозненне ад гэтых 2 сляпых. Яны не паслухалі Хрыста. А там Христос нават наказ ніякі не дае, просто яна недзе там знікае гэтая жанчына, і гэта мне дае права і надзею думаць, што там усё-таки ўсё класна было. Зрэшты, Христос не выпадкова яе звяртае на яе ўвагу, выцягвае ў нейкай ступені, робіць сведкам гэтага цуду, такім яўным сведкам, для таго, каб іншыя, магчыма, убачылі. Тое, што з ёй адбываецца, што гэта вельмі класная гісторыя, Божая, суперская гісторыя. Христос яе называе дачкой. Таму у яе выпадку, такі фінал даволі выдаецца пазітыўны. Пахвалёны Езус Христос.